Як нудно. Ого, дзе гэта я? Гэй, Яблык, ты вярнуўся. Што? Гэй, Яблык, дзе ты быў? Ты са мной размаўляеш? Гэй, Яблык. Я не яблык. Гэй, Яблык. Гей, я не яблык. А вось і так, ты чырвоны, значыць, ты яблык. Не-не-не-не. Глядзі, я томат. Томат? Ты падобны на яблык. Не-не-не, я фрукт, як і яблык, але я не яблык. Што? Не-не, ты ж гародніна. Гэта распаўсюджаная памылка, але ўсе таматы гэта Гэй, садавіна. Яблык, ты можаш плявацца семкамі? Як? Вось так. Якая трасца з табой адбываецца? Я апельсін. Ніколі не рабі так з таматамі, хіба ты не ведаеш, як лёгка мяне пашкодзіць? Так ты прымат? Трэба казаць тамат. Прымат? Тамат. Гэта так проста. Тамат. Так, ты гародніна. Садавіна. Я фрукт. Не-а, нельга быць садавінай і гароднінай. Я ведаю, таму я фрукт. Памідоры гэта садавіна. А вось і не, ты гародніна, як і гарбуз. Гарбузы таксама садавіна, дурань. Ага, слоны гэта мікрахвалёўкі. Ненавіджу апельсіны. Ты яблык. Я тамат. Яблык. Тамат. Яблык. Тамат. Яблык. Тамат. Блендер. Воу. Эй, сябра, не трэба, не націскай. Што робіць гэтая кнопка? Томат, як ты там? Ого, ты сакавіты. Калі б ты быў фруктам, атрымалася б выдатнае варэнне. Гэй, Томат, рада цябе бачыць. Альбо зваць цябе Кетчуп. Уцяміў? Кетчуп. Ты чаму не смяешся? Пераклалі і агучылі 3 лайдакі.